Вялікі гонар прадстаўляць Беларусь і беларусаў на саміце Рады Еўропы тут, у Рэйк'явіку. Гэта сапраўды гістарычная падзея для нашага кантыненту. Упершыню тут, у Радзе Еўропы, Беларусь мае свой голас. Тут і цяпер мы пачынаем наш шлях да ўступу Беларусі ў Рады Еўропы. Натуральна, гэта зойме шмат часу. Каб атрымаць паўнацэннае сяброўства, нам трэба вярнуць у Беларусь дэмакратыю, адмяніць смяротнае пакаранне. Трэба будзе правесці рэформу заканадаўства. І мы гэта ўсё зробім, бо нашая мэта – сяброўства ў Радзе Еўропы. Сяброўства ў Радзе Еўропы дасць беларусам доступ да міжнародных прававых механізмаў. Беларусы змогуць абараніць свае правы ў Еўрапейскім судзе па правах чалавека. Змогуць карыстацца ведамі найлепшых еўрапейскіх экспертаў і унікальным досведам Венецыянскай камісіі. Мы ўжо запусцілі кантактную групу паміж Радай Еўропы і дэмакратычнай супольнасцю Беларусі. Кантактная група ўжо пачала рэалізоўваць канкрэтныя праекты па дапамозе беларускім журналістам, праваабаронцам, моладзі, падрыхтоўцы рэформаў для новай Беларусі. І ў выніку гэтага саміту быў прыняты гістарычны дакумент, які вызначыць стратэгію Рады Еўропы на наступныя гады. У выніковай рэзалюцыі згаданая і Беларусь, і наша супраца ў межах кантактнай групы. У выніковых дакументах згаданая і злачынная роля рэжыму Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны і дэпартацыі украінскіх дзяцей. І гэта дазволіць нам прыцягнуць Лукашэнку і ўсіх яго памагатых да адказнасці. Я правяла шэраг сустрэчаў з кіраўніцтвам Еўрапейскага Саюзу. Сустрэлася з лідарамі Польшы, Чэхіі, Нідерландаў, Партугаліі і многіх іншых краінаў. Я гаварыла пра драматычную сітуацыю з палітвязнямі, пра недапушчальнасць размяшчэння ядзернай зброі, прыцягненне вінаватых да адказнасці. Я гаварыла пра тое, што незалежнасць Беларусі пад пагрозай, і нам патрэбная дапамога Рады Еўропы, каб не дапусціць яе паглынання Расіяй. Беларусь – гэта Еўропа, і нашае месца ў Радзе Еўропы.